Заключная пятая частка. Прывыкаючы да лесу, кожны міг шукаючы ў ім сабе сябра, але ўсё яшчэ пастаянна ратуючыся бегам ад таго бурага і другіх вялікіх аднакрэвічаў, толькі маладой смеласцю, урываючы ў іхніх кутках крыху лісця і травы, Губаты пачаў жыць у пушчы. Ён стаў пакрысе дзічэць, можа, і зусім здзічэў бы, вырас у дужага вялікага лася, заваяваў бы пакрысе сабе добрае для харчу, сну, гулянак месца, меў бы сярод ласёў славу, калі б не людзі. Губаты не мог яшчэ зусім ад іх адвыкнуць. Аднойчы, як пачуў неспадзявана далёкія людскія галасы, ён, усхваляваны, радасны, нават адурнелы ад шчасця, пабег да іх на злом галавы праз стары лес. Знайшоў, убачыўшы некалькі жанчын у гумавых ботах з клункамі і граблямі. Чакаючы смачнага хлеба і аж пускаючы слінкі, кінуўся да іх, падбрыкваючы ад радасці, але яны, пачуўшы яго тупат, азірнуліся, нарабілі дзікага піску і сыпанулі хто куды. І як ён не стараўся дагнаць якую кабету, прылашчыцца, усе ад яго ўцякалі, нема крычалі, азіраючыся, твары іх аж пасінелі ад страху, а пасля, асмеліўшыся, сабраліся разам, схаваліся за тоўстую хвою, злосна махалі на яго граблямі, кідалі галлё, зямлю. Гэтых двух маладжавых мужчын, высокага чарнявага гарбаносага на шырокім загарэлым твары і маларослага, рыжаватага, дробненькага у гумавых высокіх ботах і фуфайках. Яны ішлі не па блізкай, тупкай пасля дажджу дарозе, а ціха, зладзеявата азіраючыся, падаліся лесам, Губаты убачыў першы. Ён стаяў у яшчэ макраватым парным алешніку і скуб лісця. Як лавіў ротам галінку і цягнуў да сябе, заплюшчваўся. Дрэва траслося і абкідвала густымі кроплямі, ад якіх у яго была ўжо вільготная спіна. Убачыўшы мужчын, што неслі ў апушчаных руках стрэльбы, паскі ад якіх амаль цягнуліся па зямлі, чапляліся за кусцікі, ён ужо не думаў выбягаць насустрач, але і не збіраўся ўцякаць. Паразважаў, няхай ідуць сабе на здароўе, куды ім трэба. Гавораць, што недзе во тут ходзіць той падлетак, ідзе да людзей, сказаў высокі. Страшнавата неяк, халера, дрыготкім голасам прамовіў маларослы. Закон жа ест строгі. Бо ідзе ж так у першы раз, хіхікнуў высокі, змахваючы вольнаю рукою з твару мокрае павуцінне і паднімаючы вышэй стрэльбу. Але паўплятаеш на поўную губу раз другі дармавога смачнага мяса. І варанага, і паранага, і катлетак, і шметак, то асмелішся, яшчэ панясешся ў лес. Стой! Ён раптам стаў, як укамянеў, схапіў за плячо спадарожніка. Дальбух вунь ён стаіць. Дзе? Усхвалявана пытаў той, плюшчыў маленькія вочкі. Па кубельцу, брат, будзе, прашаптаў высокі, ціха здымаючы з плечука сумку і апускаючы яе долу. Так што не лгалі людзі, бачылі такі. Губаты ўсё стаяў і пазіраў, здзіўляючыся, што самі нарэшце ідуць да яго людзі, углядаюцца. Ён пачуў пагрозлівы парахавы пах са ствалоў, але не збаяўся, помніў, што яшчэ чуйней пахла і леснікова стрэльба, якая ніколі не зрабіла яму нічога благога. « Стралок! – грэбліва прашаптаў высокі мужчына меншаму. Ды ў цябе рукі калоцяцца і губы дрыжаць, як у зайца. То я пальну. Калі не ўкладу, то ты тады бі. І паволі, стараючыся не шумець, не рабіць лішніх рухаў, сцяў поўныя вусны, што яны пасінелі, прыціснуў прыклад да плечука, прыплюшчыў левае вока, паварочваючыся сам і ведучы ў яго бок ствалом. Губаты дажаваў лісце, губляючы долу зялёную сліну, хацеў падацца адгэтуль і толькі сабраўся адводзіць галаву, як на міг пачуў, што нешта моцна ляснула, а пасля асляпіла, зваліла з ног, і больш ужо ён нічога не мог уцяміць. Яго ахутала глухая цемната.